Падобная сустрэча кіраўніка Брэста з гараджанамі ўжо традыцыйная. У мінулыя разы Александр Рагачук абяцаў брэстаўчанам трымаць іх у курсе ўсіх работ, якія вядуцца ў горадзе ў рамках падрыхтоўкі да тысячагоддзя. А таму гэтая сустрэча пачалася са справаздачы аб ходзе найбольш знакавых будоўляў. Самая маштабная з іх, заходні абыход, дарэчы, ужо набліжаецца да экватару. По западному обходу вы видите, практически 50% строительных работ уже проведено. На этот год у нас выделено 38 миллионов рублей. 20 миллионов рублей, возможно, надо будет еще добавлять. То есть в этом году в западный обход будет вложено порядка 60 миллионов рублей. Другая знакавая будоўля – Кобрынскі пуцеправод. Мяркуецца, што ў верасні будзе пушчаны рух транспарту па новай яго частцы. Поўнасцю ж аб'ект увядуць у эксплуатацыю наступным летам. У рамках графікаў вядуцца работы і на іншых будоўлях. Усяго іх у горадзе каля 50. Расказаў Александр Рагачук і о праграме святкавання тысячагоддзя. А далей размова перайшла ў фармат дыялогу. Пытанняў ад гараджан было шмат, больш за 90. Як і можна было чакаць, многія тычыліся будаўніцтва акумулятарнага завода. Былі і эмоцыі, і лозунгі. Александр Рагачук адзначыў, яны праблемы не вырашаць. На думку кіраўніка горада, яе вырашэнне трэба шукаць у судзе. Я считаю, что всю свою энергию надо направить на подачу грамотного, аргументированного иска. И в этой ситуации надо проявлять и активность, и грамотность. Это мировой опыт. Почему сейчас, в июне, середина июня, до сих пор по месту нахождения двух ответчиков нет ни одного иска? Я хочу вопрос задать голословный. Былі да кіраўніка горада і пытанні наконт асфальтавання дарог, правядзення каналізацыі ў прыватных сектарах, добраўпарадкавання дзіцячых пляцовак, перайменавання вуліц. Цікавіла брэстаўчан і тое, што будзе рабіцца ў горадзе ўжо пасля святкавання тысячагоддзя. Як запэўніў Александр Рагачук, развіццё Брэста пасля святочных урачыстасцяў не спыніцца. Нам надо сделать подземный тоннель от автовокзала на ЖД вокзал. Нам очень он нужен, понимаете? Будет совершенно по-другому логистика. Нам очень важно разобраться с подземными переходами, которые необходимы в районе технического университета. Я уже 8 лет вокруг этой темы хожу. Там нужен подземный переход с торговыми объектами. Нам очень важно создавать медицинский кластер вместе с депутатом Милошевским, который приходит в той заречной части. И нам очень важно уберечь статус города Бреста как самого зеленого города и самого чистого, комфортного города на земле. Поэтому работы хватит. Як паказала сустрэча брэстаўчанам неабыякава ўсё, што адбываецца ў іх горадзе. І ёсць запатрабаванасць у падобных размовах. А таму Александр Рагачук паабяцаў гараджанам сустракацца з імі па магчымасці часцей. Людмила Салзна, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».